Вітаю вас. Для тых, хто цікавіцца сваёй гісторыяй, мы распачынаем рух наперад у мінулае, туды, дзе можна адшукаць тое, што з'яўляецца агульнанацыянальным здабыткам. Трымайцеся побач. І яшчэ раз мы завіталі ў пасёлак Сосны Любанскага раёна. Праўда, гэтым разам нас тут будзе сустракаць зусім іншы фальклорны калектыў. Да таго ж, я абавязкова распавяду вам пра падзеі, якія адбываліся ў мінулым гэтага мястэчка. Ну а ў сваю чаргу Юрась Вашчук зараз пазнаёміць вас з тым, хто завітаў у госці да яго. Доброго всем дня! Мы готовы слушать предлагаемый музыкальный материал сегодня вместе с очаровательной девушкой и талантливой вокалисткой Мариной Веренич. Привет! Марына Вярэніч, спявачка, выкладчык, нарадзілася ў Латвіі. З 15 гадоў сур'ёзна займаецца вакалам. Удзельніца і пераможца шматлікіх конкурсаў і тэлевізійных праектаў. Посею урочки близко над водою, сама буду поливать дробно. Сёння мы ў вёсцы Сосны у народным клубе народных традыцый «Вытокі». Расцвели дорожки, широкие радочки, не бачила миленького 4 года. Только я бачила, я чогось знала, не посмела сказать здравствуй, бо мать стояла. Пасею гурочкі. Бадай, што гэтая песня для нашай праграмы можа лічыцца хітом гэтага года. Здравствуй, бо мать стояла. Это все бабушки, это былой коллектив «Вытоки» народный. Они танцевали, они пели, они объездили всю Белоруссию, нават были в Польше, на Украине, в России, где только не были колешные деды. Когда уже как бы не стало этих дедов, мы решили все-таки название оставить клуба, перепрофилировались немножечко, но все равно они также к нам ходят, поют. Хачу зазначыць, што прыпеўкі зазвычай аўтарскі жанр народнай песні, прынамсі, як у гэтым выпадку. Елки-палки без густой палочки ореховой, мы полянские девчата погулять приехали, а мы полянские девчата, мы нигде не пропадем, по стакану водки урежем и частушечки споем. А мы полянские девчата, мы нигде не пропадем, мужички у нас старые, мы молоденьких найдем. А говорят, что боевая, боевая, да не я, боевая у завлеточки соперница моя. А на гармошку новую не вешай, милый, голову, если я не черноброва, еще чернобровую. Вышивала я платочек, ниточки шелковые, меня ж миленький целует, губочки медовые. Ах, любовь, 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 куда ж ты подевалась? Наверно, ты моя любовь, у кустики сховалась. Не хочу я пить горелку, иногда я пью вино. Мужичка мне-то с гармошкой, больше не надо ничего. Гэтым разам мы ў пасёлку Сосны Любанскага раёна. Пра тое, як і калі заснавалася паселішча, існуе прыгожая легенда. Паводле запісу мясцовага краяведа Ненадаўца, ішлі некалі па лесе вандроўныя музыкі. Заўважылі тры высокія сасны ды зрабілі з іх скрыпкі. Атрымаліся яны цудоўныя, чароўныя, варта крануць струны, самі граюць. Але граюць толькі музыку журботную. А калі паспрабавалі скрыпакі штосьці весялейшае, скрыпкі змоўклі. Раззлаваліся старцы, ды як лупянуць скрыпкамі, хто аб вугал, хто аб печку. Хацелі пасля сабраць трэсачкі, а яны пераўтвараліся то ў слёзы, то ў кроў. І пайшлі тады музыкі сваёю дарогаю. А на тым месцы, дзе яны разбілі свае скрыпкі, з-пад зямлі выбіліся і пачалі расці тры сасны. Пазней тут пасяліліся людзі і вёску сваю назвалі Сосны. Старэйшая частка незлічонай колькасці сасноўскіх фальклорных калектываў. Ой, у полі дымно, дымно, там нічого не видно. А в том полі даваю, хлопець воюється, пою, мамка його журиться. Не журися, моя мамочка, не журися, моя родная, я к свету да домой еду. Я к свету да домой еду, и с чужой чужаницею, да своею молодицей. Да выйди, мамка, погляди, да что мужи тебе привезли, а те козочек, те ягня, а девочку паняня. А жаль, свекруха вышла, да кажет, я же тебе не вихна ждала, и ни год, и не два, чтоб ты ж меня мамкою назвала. Ну, вот эта песня явно аутентичная, очень интересная устроена музыкальная фраза, то есть и ритмически, и в целом исполнении солистки вот. Мне она тоже довольно интересно, индивидуально. В лаптях ходили, босые, голые, не было где жить, поробили землянки, усяк жили. Натуральна, што ранейшае жыццё было цяжкае, але вясёлае. Выйдем на двор, спяваем. Весело было, отходили, эки коров доили. Подаем коров, выйдем на кучах посядем, спеваем. А что они заспевают, да кажут, понапивались, да спевали. А неколи мы спевали и не пили. Гісторыі кахання. Яны ў чымсьці падобныя адна на адную, а ў чымсьці не. Меня сватали, приехали, поглядели, на свадьбе были, а в другую субботу приехали, да и меня забрали. У нас тогда яка свадьба была. Ой, хай Бог не дает такой свадьбы. За день все и привезли сюда, и свадьбу зрабили, и танцевали. Меня даже соперница хотела обсыпать песком, из кладбищ набрали. Ну, правда, ну. А мой брат двоюродный подказали, у печь поставили, мы танцевали, с другом пошли. Они поставили, а ему подказали. Думаю, что-то мой брат двоюродный все шурудит для печи. А он взял за то черепа побил за меня. Пошли до дома, а мою сестру николи мужик не кине, не думайте. И забрали, пошли меня до дома. Парадокс. Большасць народных абрадавых вясельных песень вельмі сумныя. Не пойма, да дорожечку пойду, у дорогу да далекую, по девочку да запитую, в дорогу побитую, да по девочку запитую. Да припусти сватя в хату, хотя ручки погреть, молодую поглядеть. А коли ж ты не пустишь в хату, то мы в угол твою режем, а в хаточку лезем. Господынька я калинка, хорошенько зварила, да и солено посолил. Ну, эта песня явно вот самое, что ни на есть аутентичная, и более того, она обрядовая, скорее всего, она свадебная. Ну да. Или вот когда идут сваты, что-то около того, потому что, да, судя по тексту, там хозяюшка в пусте, а то мы те угол, как там было спето у нас, угол срежем, да в хату влезем, как говорится. У 1927 годзе пасля меліярацыйных работ на Мар'інскім балотным масіве на асушаных землях быў створаны саўгас Мар'іна. У 29-м яго перайменавалі ў саўгас дзесяцігоддзя БССР. Пазней тут нават пабудавалі 6 двухпавярховых дамоў па 8 кватэр і электрычную станцыю «Лакамабіль» на 120 кілават. У 30-е гады 20-го стагоддзя ў Соснах працавалі сыраварна-маслабойны і цагляны заводы, хлебапякарня «Млын». У гэты ж час наркамземам Беларусі тут створаны вячэрні рабфак, філіял Горкаўскага інстытута харчовых культур. Класік беларускай літаратуры Янка Купала напісаў пра Сосны такія радкі. Саўгас горад не мястэчка, не які там Любань, лад, парадак, люду поўна, толькі глянуць люба. Мужчина, он поехал у край далекий, ноченька темна, зорочка ясна, яка моя доля несчастна. Чарговую версію балады пра цяжкое каханне мы слухаем у выкананні Вытокаў з вёскі Сосны. Яка моя доля несчастна. Ой, говорят люди, соседи, что мой милый зван не приедет. Я ж его ждала, всю ночку не спала, да и ворота закрывала. Ой, говорят люди, соседи, что мой батька с маткою едет, а я ж их не ждала, всю ночку проспала, да и ворота позакрывал. Батька с маткой едут, да едут, у людей пытают, як наша дочка з малими дітками на чужбине проживай. Вы говорите, люди, соседи, что мой милый до меня приедет, а я ж его ждала, всю ночку не спала, дай ворота пооткрывал. Модели старожитной белорусской моды по-сосновски. Это андарак. Слухай, некалі ткали специально у клетки, сновали кросно и ткали, и шили эти андараки такие. А теперь уже такие, уже, которая захочет себе, так уже всякими модами на че. Да и шили. То теперь уже спаницу купляют, да платье, да все. А некалі ж не было. На якія толькі выдаткі не ідуць сапраўдныя энтузіасты, каб захаваць узоры сапраўднай народнай творчасці. Я купила этот дом и решила отдать под Вытоки, вот под наш коллектив. Это наша хата-майстерня. Здесь мы проводим выставки, делаем. Вот недавно проходила выставка «Матчин ручник», который Юния Тарасовна мастер-класс давала. И вот мы вот так оформили, поэтому у нас есть рушники еще не снятые. Сам там за гаем голуби лятают, незаметно, неприкметно годы пролетают. Гэтую песню мы ўпершыню пачулі ў Слуцкім раёне. І не гледзячы на тое, што гэта не вельмі далёка адсюль, розніца каласальная. Я родны бацька, родна маці, сталі ўжо старыя. Запрагу я коні, коні вараныя, дай поеду догонять я годы молодые. Догоню я годы на тесовом мосте, попрошу ж я свои годы да себе в гости. Не вернемся, бо нема до кого. Треба ж было шановать нас и здоровья своего. Ну вот эта песня, кстати, неоднократно звучала в нашей программе, во многих экспедициях нам ее исполняли. Правда, по тексту здесь есть несколько куплетов, исполнены впервые, то есть наверняка, возможно, женщины сами придумали этот куплет. Ну, явно, что эта песня из более позднего фольклора, то есть она не аутентична. Ну, я хочу сказать, что я ее где-то уже слышала. Да, вот видишь, и ты ее слышала. В общем-то, можно сказать, это такой хит белорусского фольклора, этакий белорусский шансон. Дарэчы, Сосны – гэта пасёлак, які з'яўляецца цэнтрам Камунараўскага сельскага савета. Ён размешчаны за 25 кіламетраў на поўдзень ад горада Любань. А ўвогуле Сосны вядомыя з 19 стагоддзя як урочышча ў Лясковіцкай воласці Бабруйскага павета. У 1886 годзе уласнасць пана Плышэўскага. Напрыканцы 19 стагоддзя Сосны гэта хутар, дзе маецца два двары і 13 жыхароў. Дарэчы, у Любаньскім раёне два пасёлка Сосны. Каб не блытацца, іх называюць Сосны-1 і Сосны-2. У Вялікую айчынную вайну пасёлак Сосны быў часткова спалены фашысцкімі захопнікамі. Зялёная вішня. Мы па-ранейшаму ў Любаньскім раёне, а больш дакладна ў вёсцы Сосны. Слухаем песні ад вытоку. Аддала мяне мама, я непривычна, як выйду на гору, ды гляну дадому. Вари маті вечером на мою долю. Вечеру варила, не разговорила, нема ж табе доня. Любая нават вельмі сумная падзея ў жыцці беларускай жанчыны ўсё адно выліваецца ў песню. Было і ў яе, от і ў мяне пяцера. Пяцера дзяцей у мяне. Пашла мы рабіць у 14 год у штат. Уже штат нарабіла, до 14 жон нарабіла. Мать больная была, бацькі не было, пагінуў. І рабіла так. Рабіла на поле. Потом стала директором клуба. 3 года прорабіла. Ай, не хочу такой работы. Пошла за трактористку учиться. Лёс любой жанчыны з народнага клуба народнай творчасці «Вытокі» варты добрага кінасцэнарыя. Я с детства хотела шофером быть. Хотела поехать в Минск. Так не хватало. Стажу не хватало. Так вот прожили. 50 год вместе с мужиком пожила. Посажу я розу под окном, посажу я розу под окном, горькими слезами буду поливать, бо я мою мужа пивака. Не бей меня, мужа, не карай, не бей меня, мужа, не карай, бо я тебе кину, деточек покину, а сама поеду за Дунай. Ой, чего ж вы, детки, плачете? Ой, чего ж вы, детки, плачете? Як же нам не плакать, як же не рыдать, коли батька есть не дае. Ой, вернися, жонка, додому. Ой, вернися, жонка, додому. Больш не буду бить, буду я любить. Вельми ж тяжко жить Вось так, дзякуючы народнаму клубу народнай творчасці «Вытокі» мы сапраўды дакрануліся да першакрыніцаў. А зараз я перадаю эстафету Юру Овашчуку. З вамі ж убачымся праз тыдзень. «Ой, у поле дымно». Именно на этой песне остановилась Марина Веренич. К записи ее мы и приступаем. Чуть острее концовочки бросай. Хорошо, но я уже сейчас второй раз будет совсем другой. Нормально, не, я понимаю, класс, это и хорошо. Мне эта песня приглянулась, потому что я ее никогда не слышала. И я думаю, она будет интересна зрителю. Ой, у полі димна, димна, де нічого там не видно. Как правило, многие аутентичные песни не имеют четко выраженного размера, ритма и рифмы, поэтому нам пришлось серьезно адаптировать текст, а заодно и музыку. Не журися, моя мамка, не журися, моя родная, я як світ додому еду, ди з чужою чужаницею. Когда я услышала эту песню в исполнении бабушки, мне стало интересно, как же она зазвучит в современной обработке. И когда услышала, мне очень понравилось. Ну вот, друзья, запись закончена. Готовый продукт мы выносим на ваш суд прямо сейчас. Я же говорю вам пока и увидимся ровно через неделю. Ой, у полі димно, димно, там нічого не видно. Дорогие артисты деревни Сосны, большое спасибо за ваши песни. Я желаю вам творческих успехов, вдохновения. И послушайте эту песню в моем исполнении. Я думаю, она вам понравится. Чужаницею. Ды з чужою чужаницею, ды сваёю маладзіцею. Ой, да выйди, мамка, погляди, ой, да что ж мы тебе привезли? Ой, ти козочку, ти ягне, ой, ти девочку для мяне. Ты ж яе не год-два чакала, каб тебе матуляй на.